Прывітанне, сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі Гіцеля, і сёння мы абмяркоўваем папярэдні раунд чэмпіянату свету. Мяне завуць Ваня, Мяне завуць Ірына. і мы пачынаем з першай групы галоўнага раунду, куды трапілі каманды з груп А і Б. І гэта ў нас Данія, Германія, Італія, Швейцарыя, Чэхія і Туніс. І мы пачынаем адразу з папярэдняга раунду, так, з групы А. Група А гэта тое, дзеля чаго мы глядзелі ўсю гэтую папярэднюю стадыю, таму што больш няма чаго было глядзець, будзем шчырымі. Вось так ты зараз адсёк ўсіх гледачоў прэзідэнцкага кубка. Ну ладно. Не, ну палякі будуць з трафеем, калі яшчэ такое адбудзецца. Ты ведаеш, гэта палякі будуць з трафеем, але ёсць нюанс. Ну ладно. Што ў нас па групе А? Хто цябе ўразіў, хто не ўразіў, хто здзівіў? Мяне ўразілі ў дрэнным сэнсе немцы, таму што гэта каманда, якая неяк выглядала даволі дрэнна. Няма вось той свежасці, няма чым здзіўляць. Гэта каманда, якая яшчэ штосьці можа на фоне іншых супернікаў, тому што ёсць нейкі клас, але вось таго, чым яны бралі нашу ўвагу на алімпійскім турніру, ўжо не было. Згодна з табой, але тым не менш па персаналях ёсць нам каго адзначыць. Ушчынь ператварыўся проста ў лідара у гэтай зборнай. Не тое, каб мы не чакалі, але ўсё ж такі зараз гэта абсалютна вось яўны такі чалавек, які бярэ на сябе у самыя цяжкія моманты бярэ на сябе ініцыятыву. Таксама варта адзначыць і Юры Кнора, і ў некаторых паядынках і некаторымі момантамі Юліяна Кёснера. Зноў-такі, нічога неверагоднага, мы чакалі, што так будзе, мы ведалі прыкладна, але тым не менш пытанне вялікае гэта тое, што будзе ў наступнай стадыі, пакуль не аптымістычна. Я таксама з табой у гэтым пагаджуся. Я якраз даволі аптымістычна на гэта гляджу, што яны гуляюць дрэнна. Ты не адзначыла яшчэ трох гульцоў, якіх трэба адзначыць. Гэта Лукавіцкі, які калі выходзіў, ён рабіў розніцу. Я не ведаю, чаму ён гуляе не ў старце, а гуляе Кёстер. Кёстер, канешне, больш падыходзіць, але Віцкі рабіў розніцу. І гэта два кіпера. Гэта Вольф, які робіць турнірны мод, вось гэта свой. І Шпэт, які выходзіць, і таксама, калі у Вольфа не ідзе, то вось ён дадае, і гэта ўзаемазамяняльныя кіперы. І гэта адзін з тых чыннікаў, за якіх немцы могуць даволі добра згуляць. Чаму я аптымістычны? Таму што далей ім гуляць з датчанамі і там без шансаў, і мая тут ставачка, што 2 разы ім гуляць з датчанамі на гэтым турніры. То бок прайгралі датчанам, выйгралі яшчэ 2 матчы, таму што італьянцаў і тунісцаў абыграць не тое, каб цяжка. І вось далей чвэрцьфінал, у якім трэба збірацца вось радзі аднаго матча па факту і гуляць гэты турнір. Ну так, яшчэ такі момант, што пакуль цьфу-цьфу без траўмаў ідуць, больш-менш у гэтым сэнсе так усё надзейна выглядае. І калі мы ідзем аналізаваць каманды, якія нас здзіўлялі, ёсць каманда, якая ў абсалютна станоўчым сэнсе здзівіла. Гэта чэхі, якія, нягледзячы на сваю маладосць, такую гульню ў абароне паказваюць. Гэта проста, у падручнік. І ў абароне, і ў нападзе, і я ведаеш, пра што думала? Пра тое, што Хаві Сабатэ сыходзіць на высокай ноце. Пасля гэтага турніру ўжо не мае ніякага значэння, як ён скончыцца, але проста вось па гэтай стадыі можна ўжо рабіць такую выснову, што яго будуць, магчыма, прасіць застацца. Бо гэта сапраўды... Дзе вы былі раней, хочацца сказаць? Ты сказала, што ён сыходзіць, і я такі, ён сыходзіць не з той каманды. Вернемся да гэтага, але пазней. Так, ёсць палякі, і прычым, калі ты чытаеш польскую прэсу, гэта, такі від мастацтва. Пасля першага матча, там, в прыглядзе спартовым, які я чытаю, там такі, мары пра чвэрцьфінал, усё.
такі у сэнсе мары пра чвэрцьфінал. А потым ужо, ну, niestety не. Мгм. Што ж, здаецца, што рухаецца крэсла пад галоўным трэнерам. Пакуль я так разумею, гучна не кажуць, што будзе адстаўка, але ну ўсё пра тое нам. Я думаю, яму дадуць узяць прэзідэнцкі кубак і на станоўчай ноце. Ну, такая станоўчая свята са слязьмі на вачах. Яшчэ адна каманда, якую варта тут адзначыць, гэта швейцарцы. Здзівілі, не здзівілі. Мяне не вельмі здзівілі, але я рада за тое, што так адбылося з адным балам. Я так разумею, яны выходзяць у наступны раунд, і гэта ну, для Швейцарыі дасягнення. Будзем ужо так казаць адкрыта. Ну, швейцарцы маглі выйграваць у тым матчы. Увогуле, Чэхія, нягледзячы на ўсе тыя кампліменты, якія мы адвесілі, чэхі выглядалі слабей, і швейцарцаў, і палякаў просто, ну, што швейцарцы сваё не бралі, а палякі ўвогуле. Гэта сізіф, які не можа дакаціць гэты мячык. Кожны раз, калі ёсць шанец, яны яго губляюць. Так, Швейцарцы ў нармальным стане, не звыш, але сваё ўзялі, маглі крыху больш, але ну, мы разумеем, што гэта не каманда, якая будзе змагацца за выхад з групы. але на гэтым этапе паглядзець было прыемна і радасна за Анді Шміта, радасна за Дмітрыя Кютеля, таму што чалавек вярнуўся на ўзровень чэмпіянату свету пасля вельмі цяжкай хваробы. І давай перайдзем да групы Б, дзе былі датчане, якія яшчэ не распачалі гэты турнір, дзе былі італьянцы. Італьянцы, я не скажу, каб зусім ужо здзівілі, але якасна паказалі, у чым адрозненне ну, сярэдняковай еўрапейскай каманды ад нееўрапейскіх каманд. Так, і гэта гістарычнае дасягненне для зборнай Італіі. Яны ўпершыню ўвогуле выйшлі за шмат гадоў на фінальную стадыю чэмпіянату свету, яшчэ ў галоўны раунд зараз выйшлі таксама. Там неяк не вельмі часта ім гэта ўдавалася раней. Так што тут толькі павіншаваць, і зноў-такі мы разумеем, што гэта каманда ўзроўню зборнай Швейцарыі, то бок ніякіх сюрпрызаў нікуды там вышэй за галаву яны не скокнуць. Гэта відавочна. Але паглядзець было прыемна таксама. Ну і засталася зборная Туніса, якая ледзьве перамагла алжырцаў, і гэта не той узровень, які дазваляе хоць штосьці паказваць у галоўным раўндзе. Ну, то бок мы чакаем датчане першыя, немцы другія, і ўжо ніякай розніцы няма, хто там далей. Я прытаплю за італьянцаў, але Ну, і чэх. ну, за італьянцаў проста таму што ну, сапраўды так сімпатычная каманда, а я на гэтым этапе, здаецца, за не ведаю, не буду казаць, не ведаю за каго. Давай далей. Далей у нас групы С і Д, якія зробяць нам групу 2. Там былі французы, аўстрыйцы і катарцы у адной групе, і венгры, галандцы і македонцы ў другой. Французы паказалі тое, што ад іх чакалі, з камандамі, якія на 2 галавы горш, яны выглядалі добра. Але як і датчане, яны яшчэ не пачалі гуляць гэты турнір. Маюць права, што могу сказаць. Сапраўды, па аўстрыйцах, пра катарцаў проста ну, немаведама, што казаць насамрэч. Ну, я рады, што мы рэшце рэшт закапаем сцюардэсу. Ну, вось бачыш, такія нечаканыя высновы прыходзяць. Тут не вельмі, ну як сказаць, спартыўныя. Не, Так. ну ўсё, ну рэшце рэшт, гэта скончылася, дзякуй Богу. Не ведаю якому, але дзякуй.
Па аўстрыйцах. Я была трошачкі расчараваная стартам, нешта я так не зразумела. Ну, таму што там была зборная Францыі, а пасля вось яны перамаглі Катар і, ну, можна сказаць, што разграмілі Кувейт, але там было няма з кім гуляць. Але пакуль нічога не зразумела пра Аўстрыю. Ну, то бок, А, з Францыі гэта не паказальны быў паядынак. Все зразумела стала са зборнай Аўстрыі, калі яны ў Плоцку прайгралі пад дзясятку палякам і па гульні. Абсалютна па гульні. Ну, то бок вось гэта проста розніца груп. Ну так, ну і зноў-такі Фрімель цягне. Себасцьян Фрімель, які выступае ў піку. Больш пакуль цябе можа ёсць каго дадаць. Я так нікога і не памятаю, дарэчы. Кіперы нядрэнна выглядалі адрэзкамі, але адрэзкамі. Група Д? Група Д А, мне спадабалася. я так і думала. Ну што, трэба выбачацца, македонцы, я ў вас не верыў, а вы вось якія, аказваецца. Філіп Кузманоўскі, One Love, трэба Філіп Кузмановскі будзе прыходзіць табе ў кашмарных снах. Угу. У форме Еўрафарм. Але, ну, здзівіла каманда тым, што гуляе не ў... Я не скажу, што гэта такі вельмі, я не ведаю, дасканалы, вельмі выкшталцоны гандбол. Не, яны гуляюць, як гуляюць, але ну, робяць гэта на 100, 120, 130%. І вось гэта ім і дапамагае браць свае. Прыемна здзівілі. Вось гэта сапраўды прыемна здзівілі, і я таксама вельмі рада за тое, што яны атрымліваецца з трэцяй пазіцыі выйшлі, але тым не менш паядынак супраць Венгрыі быў стартавы паядынак. Ну, вельмі цікавы быў сапраўды. Венгры крыху расчаравалі першым матчам і потым далі зразумець, што спакойна мы тыя самыя венгры, якіх вы бачылі на алімпійскім турніры, мы вось толькі разганяемся. Ну, гэта яны далі зразумець паядынкам з Нідерландамі, таму што па матчах з Гвінеяй сказаць няма чаго ні пра адну з каманд. Дарэчы, мы памыліліся, не гвінейцы з найгоршай розніцай, а кубінцы атрымліваюць. Вось. Але што мы можам сказаць пра галандцаў, венграў? Роўныя каманды. У галандцаў выстраліў чалавек з прозвішчам Тандвельде, якога мы, ну, так, не тое, каб добра ведалі, калі ведалі. Ну, мы не сачылі за Любекам. Другая Бундесліга, тое, пра што я казаў, што можна ў Так. другой Бундеслізе сабраць нармальны састаў. Я яшчэ звярнула ўвагу, што ён зусім невысокага роста. Калі ты бачыў, ён такі... Гэта зборная Галандыі, пра што Ну, мы кажам. зразумела. Дарэчы, зборная Галандыі, ладно, увогуле галандцы, гэта ж нацыя, у якой сярэдні рост мужчынскі, здаецца, самы высокі ў свеце. Трэба пераправерыць, але ці то адзін з самых высокіх, ці то самы высокі. Ці то яны, ці то чарнагорцы. Вось не памятаю, хто з іх тваіх. Ну вось, так. А тут вось Рутгер Тенвельде ростам 178 сантиметраў, як я. А я, калі апынаюся побач нават з гандбалістамі, ўжо не кажучы пра баскетбалістаў, я адчуваю сябе трошачкі ліліпутам у краіне велікана. Але на пляцоўцы ён так не выглядае насамрэч. Ну, ты бачыш, што ён ніжэй за іх, але ён такі лёгенькі, так скача добра. Слухай, на фоне там Люка Стайнса і Дані Байнса. Ну так. Так, і калі мы будзем рабіць прагнозы ў гэтай групе, я ставлю на першае месца французаў, ростра ёсць. У адрозненне ад усіх іншых яны могуць дазволіць сабе больш. А вось за другую пазіцыю будзе бойка. Але я ўсё яшчэ веру ў венграў. Я вось таксама, здаецца мне, што венгры. На першым месцы так, французы. Ну, мы ведаем, што не аўстрыйцы, і вось у венграў паядынкі з Аўстрыяй і Катарам, і там яны проста дабяруць свае. Мне так падаецца. Згодна.
Рухаемся далей. Так, і у нас тут падае, што самая цікавая група з усіх. Там есть партугальцы, шведы, бразильцы, іспанцы, нарвежцы і чылійцы. І калі мы адкідваем чылійцаў, усе плюс-мінус роўныя. Давай, перш чым адкінуць чылійцаў, адзначым той факт, што гэта першы раз у гісторыі зборнай Чылі, калі яны выходзяць у асноўны раунд чэмпіянату свету. 7 разоў яны ўдзельнічалі ў прэзідэнцкім кубку, і нарэшце, калі доўга мучацца, што-небудзь атрымаецца. Ну, так, я памятаю, калі ў іх быў шанец рэальны выйсці у асноўны раунд, але венгры вырашылі, што яны хочуць у 1/8 згуляць са шведамі. Стараецца. Я глядзеў той матч просто за варотамі. Ось. Цябе такія ўспаміны яскравыя. Добра. Ну, там чылійцы ў першы матч перамаглі беларусаў. Ага. І вось у астатнім матчы беларусам трэба было перамагаць супраць венгерцаў. І вось толькі з-за таго, што венгры не выйшлі на гэты матч, так і здарылася. Ну што, тут мы записываемся якраз па свістку, калі іспанцы згулялі ўнічыю з шведамі. І гэта быў такі матч, дзе шведы могуць кусаць локці, таму што яны вялі 6 у якісьці момант. Тым локці нemaходзяцца, яны могуць кусаць. І трэба адзначыць, вось для мяне героем гэтага турніра, як бы ён не завяршыўся, стане Гансало Перес де Варгас, які пайшоў і адбіў чырвоную картку, якую далі Хампусу Ванна, які выконваў 7-метровы, трапіў у твар Гансало Пересу де Варгасу, але Перес де Варгас пайшоў, казаў, што ну, глядзі, ад маей рукі ў твар трапіла, не трэба яму даваць чырвоную. Дарэчы, потым Ванна яшчэ адзін прамазаў. Гэта джентльменскі ўжо быў. Гэта інвестыцыя. Ну, не змова, гэта інвестыцыя, так, сапраўды. Чарговы раз мы можам пабачыць яскравую дэманстрацыю таго, у які спорт насамрэч гуляюць сапраўдныя мужчыны. Так, яшчэ па гэтаму матчу клатчавы кідок Алекса Дышбаева на апошніх секундах сустрэчы. І вось як не фарціць Андресу Палішкі, таму што ён трапіў у слуп, ад слупа у заднюю паверхнасць голені трапіла Палішцы. Ой. І толькі тады ў вароты. Чарговая нагода для жартаў для сына Андрэаса. Мы ведаем, гэты хлопец можа пракаментаваць бацькіну гульню. Здаецца, сёння таксама не ўтрымаецца. Давай вернемся да груп F і E і пракаментуем. Я чакаю, калі ты падыдзеш да зборнай Партугаліі. Ну, партугальцы ў вельмі добрым стане. Марцін Кошта паказвае, што ну, гэта ягоны турнір. Дарэчы, каментатар тэлевізіі польскай матчі вось паставіў у прагнозе партугальцаў у тройку. І я пачынаю задумацца, што ну, не дарма. Гэта было б прыгожа, я пакуль так бы не ставіла. Але паядынак з Нарвегіяй гэта проста, ну, не ведаю, рамачку і на сцяну. Так не толькі, усе тры паядынкі, яны... Усе тры паядынкі, я згодная, но тут быў фактар гаспадароў, фактар пляцоўкі, на якой ёсць падтрымка. Дарэчы, калі ты ведаеш, там нават была каралеўская сям'я Нарвегіі прысутнічала на гэтым матчы, там быў пабіты нейкі рэкорд наведвальнасці паядынкаў са зборнымі, і там жаночыя яны перабілі рэкорд. Мы ведаем, што жаночая зборная Нарвегіі гэта вельмі сур'ёзная сіла, алімпійскія чэмпіёнкі. Дык вось, тым не менш, партугальцы не задражалі, яны неяк так і настроем, і фізічнымі сваімі кандыцыямі, увогуле гульнёй, вельмі асэнсаванай, вельмі разумнай, здабылі такі цудоўны вынік. І я таксама 31-28. І таксама я яшчэ ведаю, у Расмуса, нашага сябра, была цудоўная статыстыка тэму таго, што партугальцам шанцуе менавіта ў Нарвегіі, таму што яны там перайгралі ў 2020 годзе зборную Францыі.
Нас так Ну, нічога. каму не шасціць у Нарвегіі, дык гэта нарвежцы. Ну, гэта жах, а не гульня. Гэта не тое, з чым яны могуць за штосьці бароцца, калі мы кажам пра нейкі там фінал, у Не, які не кажам, мы не кажам. Магнусу роду прыйдзецца ну, набываць квіток матч. Падобна на тое, гэта проста вось для мяне галоўнае расчараванне. На гэты момант зборная Нарвегіі, якая павінна была на хатнім чэмпіянаце дэманстраваць зусім іншую гульню, пакуль мы не пабачылі нічога. Я ўжо нават не ведаю, ці гэта будзе папулярная ці непапулярная думка, што напэўна гэтай зборнай трэба ўсё сказаць. Лепей мы будзем гуляць без Сагасана, тому што Сагас ну, гэта нейкая надзея, якая ніколі не спраўджваецца. Ну, то калі гэта будзе роўная каманда без лідара, то будзе напэўна лепш. Магчыма, я думаю, што зараз пасля гэтага турніра для кіраўніцтва нацыянальнай каманды будзе час падумаць пра тое, як яны плануюць бачыць гэтую зборную ў перспектыве бягучага алімпійскага цыкла. Таму што пакуль выглядае ўсё вельмі і вельмі дрэнна. Мы перайдзем да групы F. Там па вялікім рахунку быў адзін матч, які мае нейкае турнірнае значэнне. І ён завяршыўся ў нічыю. Адзінае, што дадам, што я сумую па зборнай Швецыі, у якой быў нейкі стрыжань. Пакуль што вось гэты эксперымент з Мікаэлем Апельгрэном гэта нейкі правал. Тэлефануйце Глену Сульбергу, тэлефануйце. Ён пакуль не здабыў новае месца працы, наколькі я ведаю, ён адкрыты для прапаноў. Паслухайце нас. Рухаемся далей, група G. Так, у нас засталіся дзве групы. G, H. З якой пачнем? Яны абедзве былі цікавыя сваімі лідарамі. Мы скажам, што далей прайшлі ісландцы, славенцы, зборныя Каба-Верды, егіпцяне, харваты і аргенцінцы. І вось з гэтай шасцёркі. Хто больш за ўсіх здзівіў, хто самы прыемны? Тут некалькі адразу пытанняў. Егіпцяне самыя прыемныя. Здзівілі, не здзівілі. Здаецца, нам ужо час прызвычаецца да таго, што гэта каманда з проста сусветных топаў. І ставіцца да яе менавіта так. Але ў мяне заўсёды ўсё роўна, калі штосьці такое адбываецца, як, напрыклад, там, не ведаю, паядынак супраць каманды Харваты, я ўсё роўна думаю, ну якія ж малайцы, ну проста цуд нейкі. Але пасля я ўзгадываю, што ну, насамрэч усё па справе тут. Шкада толькі, што там ёсць шэраг траўмаў зараз, і, магчыма, гэта паўплывае негатыўна на далейшы шлях, таму што вось літаральна у апошнім паядынку, я так разумею, Ахмед Хішам траўмаваўся. Прычым там штосьці такое сур'ёзнае з каленам. І вось тут крышачку ёсць асцярогі ў мяне. Але пры гэтым так, вось той шасцёркі, якую ты называеш, я бы сказала, што менавіта егіпцяне гэта самая лепшая, самая прыемная каманда. На другім месцы для мяне ісландцы. Я перад стартам турніра таксама казала пра сваю сімпатыю да гэтай зборнай. Але тут зноў-такі яны зараз выходзяць з першага месца са сваёй групы, але за іх будучыню трывожна. Я не магу сказаць, што гэта вельмі ўпэўнены асэнсаваны гандбол. Паядынак там з Кубай ці з Каба-Верде паядынкі ну, нічога нам не паказваюць. Ну, слухай, мы пабачылі Віктора Хальгрэмсона ў такой форме, што наш любімчык, ён, напэўна, не частым госцем будзе на пляцоўцы. Пакуль што яны ўразілі больш, чым харваты, таму што харваты у паядынку з егіпцянамі выглядалі неяк так ну, з такімі спагадшымі тварамі, без агня ў вачах. А ісландцы якраз на куражы
здабылі гэтую перамогу і маюць лепшыя шансы, вось на дадзены момант. Канешне, будзе цяжка з харватамі. Будзе цяжка з харватамі ў Харватыі пры заўзятарах Супраць ісландскага трэнера. зноўку ж. Але я ўсё ж ісландцаў вышэй стаўлю. Ну, ты аптымістычны. Я не ведаю, для мяне гэта будзе цяжкі паядынак. Слухай, ці збяруцца славенцы? Ох, добрае пытанне. Я пра гэта думала, таму што я была галоўным скептыкам у нашым папярэднім выпуску. Я не ведаю. Мне пакуль незразумела пра гэтую каманду. Вядома, бываюць такія воплескі выдатныя, як у Алекса Влаха ў паядынку з Каба-Верде зноў-такі. І супраць Кубы ён таксама быў самым результатыўным. Але пакуль не. Штосьці мне тут не падаецца, што далей у славенцаў нейкая светлая будучыня. Што ты наконт іх думаеш? Ну, мне падаецца, што у іх матч з харватамі апошні будзе так. Аргентынцаў яны перамогуць, егіпцяне, напэўна, будуць першымі ў гэтай групе. Можа быць, калі яны здолеюць перайграць харватаў і будзе нейкая там закрутка на 3 каманды, вось толькі ў такім выпадку ім штосьці свеціць. Па таму, што мы бачылі, па якасці гульні, па таму, як яны псіхалагічна не выцягнулі матч з ісландцамі, там шмат сітуацый, калі трэба было закідваць, і там просто мяч ляціць куды заўгодна, толькі не ў брамку. Згодна. Ну і такая результатыўнасць. Мы нагадаем, што яны саступілі з лікам 18-23. Гэта не ўзровень зборнай Славенії, гэта ўзровень там каманды Кубы ці яшчэ штосьці такое. І калі ты глядзіш на такі выніковы лік і побач з ім бачыш назвы зборных, якія там былі, ну гэта неяк несур'ёзна. Адзінае, што я ў плюс магу сказаць, тое, што пропусціць усяго 23 у паядынку, дзе залятал усё ў адрывах, ну, гэта таксама нядрэнны паказнік. Але у гэтай каманды пакуль што працуе толькі абарона. Як яно будзе далей, увогуле не зразумела. У нас апошняе пытанне. Ці здзівяць нас Каба-Верде і Аргентына? Каба-Верде, сумняюся, Аргентына цалкам магчыма. Са зборнай Аргентыны, дарэчы, вось быў такі неблагі на фоне астатніх паядынак з Бахрэйнам. Нейкі такі... Гэта не было падобна на вулічную бойку, як гэта бывае часам на такім узроўні ў такіх каманд. Але штосьці такое і цікавае нават. Але сапраўдны ўзровень зборнай Аргентыны гэта быў стартавы матч з камандай Егіпта. І гэта, мне здаецца, паказчык таго, на што можа разлічваць гэтая зборная. У мяне ўсё наадварот. Я больш веру ў Каба-Верде, таму што яны такія... Яны ведаюць, што яны нічога не могуць, але робяць усё, каб спадабацца. Аргентынцы свой тайм, які яны гуляюць кожны турнір. Ну, тут паглядзім. Тут, ведаеш, гульня была роўная, як заўсёды. Што, мы кажам да пабачэння гэтаму бессэнсоўнаму раунду. Ужо у дзень, калі выйдзе гэты выпуск, Данія супраць Германіі, вечарына пачынаецца. І мы вам кажам да сустрэчы. Дзякуй вялікі ўсім, хто сочыць, і да сустрэчы. Да сустрэчы, сябры.